Цяжка знайсці такі населены пункт, гісторыя якога прасочвалася б аж да каменнага веку. На старонках жа летапісу Чачэрска кожны з этапаў пакінуў адметны след. На пачатку гэта невялікае паселішча. Пазней, на працягу амаль 8 стагоддзяў, крэпасць з характэрнай архітэктурай. І нарэшце мястэчка. У канцы 18 стагоддзя карэнныя перамены кранулі аблічча горада. Яшчэ і сёння выразна прасочваюцца сляды таго часу, калі тут будаваўся ідэальны горад. У 1772 годзе Чачэршчына па першаму падзелу Рэчы Паспалітай была далучана да расійскай імперыі. А годам пазней па ўказе імператрыцы Кацярыны II землі чачэрскага староства 650 двароў і 5070 сялян атрымаў граф Захарый Рыгорович Чернышов. Стану управлять так, чтобы население ощутительно почувствовало превосходство своего настоящего положения перед прежним. Хочу сделать белорусские губернии образцом для всей России. 50-гадовы генерал-аншэф атрымаў пасаду першага намесніка Магілёўскага края, а мястэчка Чачэрск магчымасць шырыцца і развівацца. Сёння Чачэрск, хай невялікі, але ўсё ж такі раённы горад. Напрыканцы 18 стагоддзя, нягледзячы на актыўнае будаўніцтва, ён нават не мог прэтэндаваць на тое, каб быць павятовым цэнтрам. Прыватна-ўласніцкае паселішча такога права не мела. І Чачэрск заставаўся мястэчкам Рагачоўскага павета Магілёўскай губерніі. Затое у чачэрскага староства была іншая асаблівасць. Імператрыца дала графу Чарнышову дазвол на стварэнне наследнага, неадчужальнага і непадзельнага ўладання. Так узнік першы ў Расіі маярат. Маярат – гэта сістэма, калі маёмасць сям'і, у тым ліку і зямельныя ўладанні, цалкам, без падзелу, пераходзяць да старэйшага наследніка, часцей за ўсё па мужчынскай лініі. Як вядома, у Захара і Ганны Чарнышовых не было дзяцей. Таму пасля смерці графіні маёнтак перайшоў да Сафіі, дачкі малодшага брата фельдмаршала Івана Рыгоровича. Пасля таго, як яна ўступіла ў шлюб з Іванам Гаўрылавічам Круглікавым, яму, імператарскім указам, у 1832 годзе быў дараваны герб і прозвішча Чарнышовых. Некалі ступіўшы на дзядзінец, месца заснавання горада, граф Чарнышоў убачыў краявід незвычайнай прыгажосці. За стромкім схілам гары, так далёка, наколькі хапала вока, распрасцёрлася зялёная раўніна, і па ёй пакручаста цяклі дзве ракі. Адна зусім блізка, гэта Чачора. Далей другая, вялікая і судаходная, Сош. Краявід адпавядаў маштабу задумак графа, і ён у хуткім часе распачаў тут інтэнсіўнае будаўніцтва свайго ідэальнага горада. Вялікі гуманіст Томас Мор у сваёй літаратурнай утопіі пачатку 16 стагоддзя апісваў уладкаванне ідэальнай дзяржавы, якая жыве па законах розуму, існасці і ўсеагульнай даброты. Адукаванай Расіі 18 стагоддзя ідэі Мора прыйшліся даспадобы. Амаль ці не кожны памешчык уладкоўваў жыццё ў сваім маёнтку згодна з ідэальнымі ідэямі і ў залежнасці ад асабістага густу і розуму. Такі сядзібны быт, папулярны ў той час, Кацярына Вялікая называла «сусвет на дзесяціне». Свой беларускі сусвет з назвай Чачэрск граф Чарнышоў уладкоўваў як ідэальны горад эпохі класіцызму. У сённяшнім Чачэрску ад таго далёкага часу, акрамя архітэктурных помнікаў, захавалася рэгулярная планіроўка кварталу, праўда, кое-дзе парушаная сучаснай забудовай. А яшчэ засталася незвычайная зрокавая раўнавага горада. З гэтай загадкавай раўнавагай звязана адчуванне нейкай вялікай таямніцы.
На жаль, план Чачэрска да чарнышоўскага перыяду не захаваўся. Найбольш аб планіроўцы збудавання мястэчка гаворыць інвентар 1726. У той час у Чачэрску былі 4 драўляныя праваслаўныя цэрквы: Васкрасенская, Спасская, Мікольская і Прычысцінская. Яны давалі назвы вуліцам, на якіх стаялі. Таксама быў і касцёл Святой Тройцы. Заўважце, што пабудаваныя чарнышовымі цэрквы і касцёл маюць тыя ж самыя назвы. Так што, магчыма, архітэктары толькі карэктавалі забудову Чачэрска згодна прадстаўленням класіцызму. Плошча таксама была. На ёй праводзіліся ярмаркі, таргі, а вось наконт ратушы дакладных звестак, на жаль, няма. Па новым праекце рэгулярнай планіроўкі горад, рэканструяваны карэнным чынам, атрымаў простакутную структуру вуліц. Гэты стары план адлюстраваў своеасаблівае прафесійнае мысленне Дойліда, уяўленне аб горадзе як мастацкім цэлым, характэрнае для класіцызму. Класічная канцэпцыя стварэння ідэальнага паселішча ў Чачэрску перш за ўсё выявілася ў наяўнасці вуліц восі сіметрыі, у прынцыпах усефасаднасці і формы, спараджонай адным рухам цыркуля. А яшчэ у арганізацыі вялізнай квадратнай плошчы і наяўнасці архітэктурнага арыенціра. Геаметрыя Чачэрска 18 стагоддзя вельмі цікавая. Кожны квартал меў памер 54 сажні, ці 115 метраў. Вуліцы, якія вялі да плошчы, былі запраектаваны шырынёй 10 сажняў ці крыху больш за 21 метр. Менавіта 10 сажнямі вымяралася даўжыня фасаду ратушы, якую пабудавалі ў цэнтры плошчы. Асноўныя гарадскія магістралі арыентаваліся строга на яе. Дзіўна выходзіць з гэтай ратушай. Стаіць у самым цэнтры горада, а бачна з усіх бакоў. Нейкая чараўнічая пабудова. Пошукі ідэала канца 18 стагоддзя вядуць у Францыю, дзе ў той час нараджаецца новы светапогляд. У архітэктуры першым прапаведнікам прагрэсіўных ідэй быў Клод Нікаля Ліду, чые праекты і пабудовы вызначаліся сіметрыяй і прастатой формаў. Падобна работам пачынальніка стылю, кубічным, сферычным, цыліндрычным, размаўляла на мове сімвалаў і Чачэрская ратуша. У пазначанай 1780 годам пабудове усе фасады сіметрычныя, аднолькавыя з усіх бакоў. А іншы скажа, што фасада ў ёй па сутнасці няма ўвогуле. Ёсць толькі аб'ёмы, што імкнуцца да элементарнай стэрэаметрычнай формы, куба, сімвала пастаянства. Кампазіцыя грунтуецца на ступеньчатай пірамідальнай будове кубічных аб'ёмаў. Па вуглах асноўнай вежы пастаўлены 4 малыя. Вежы драўляныя, але дэкарацыя ў іх такая ж, як і ўбор асноўнага каменнага аб'ёма пабудовы. Архітэктура ратушы незвычайная і адрозніваецца ад традыцыйных мастацкіх норм канца 18 стагоддзя. Разам з класічнымі дэталямі тут ужываюцца стрэльчатыя аркі, нішы, запазычаныя з арсеналу гатычнага дойлідства. Вядома, што ратушы будаваліся ў гарадах, якія мелі магдэбургскае права. Яно для горада азначала эканамічную і палітычную незалежнасць, падаткавыя ільготы, свабоду гандлю. Ратуша абавязкова будавалася на цэнтральнай плошчы і мела 2 галоўныя функцыі – рэгуляванне гандлю і суд. Ну, а там, дзе суд, там і турма. Дарэчы, ратуша – еўрапейская з'ява. У Расіі іх не было, як і магдэбургскага права. Калі улічыць, што Кацярына II імкнулася знішчыць ратушы ў Беларусі, каб сцерсці напамін пра былую вольнасць гарадоў, то трэба азначыць унікальнасць самого факту існавання Чачэрскай ратушы. Дакладна невядома, ці выконвала Чачэрская ратуша свае галоўныя функцыі ў канцы 18-га, пачатку 19 стагоддзя. Аднак яе інтэр'ер для гэтага быў прыстасаваны. Тут былі
памяшканні і для вяршэння суда, і асобныя кабінеты, і зала для сходаў. А на цокальным паверсе нават камеры для тых, хто праштрафіўся. Ізюмінка чачэрскай ратушы – драўляная вінтавая лесвіца, на якую сама пабудова вышынёй у 30 метраў быццам нанізана. Прыступачкі ў форме вееру дубовыя, ствол у цэнтры сасновы. 26, 27, 28. Гавораць іх прыступак больш за 80. Калі ў 1974 годзе ў ратушы здарыўся пажар, старая лесвіца, драўляныя канструкцыі згарэлі. А вось калона ў самым цэнтры засталася. Відаць, не проста так. Ствол хвойнай пароды граф Чарнышоў заказваў у Сібіры. 2 стагоддзі прастаяла. Дарэчы, яна і зараз хаваецца за металакерамікай. На жаль, акенцы не зарабілі, каб паглядзець на гэтую хваіну. З назіральнай пляцоўкі ратушы з вышыні ў 30 метраў добра відаць нават вёскі суседняга Кармянскага раёна, да якіх больш за 10 кіламетраў. А сам Чачэрск быццам на далоні. Яго асноўнымі кампазіцыйнымі восямі, як у 18 стагоддзі, так і зараз, застаюцца 2 вуліцы. Сёння яны маюць назвы Савецкая і Леніна. Згодна распрацаванага плана ідэальнага горада, сіметрычна адносна прадольнай восі, у 18 стагоддзі ў Чачэрску ўзводзяцца 4 храмы-ратонды. Пасярод жылых кварталаў будуюцца цэрквы Преабражэння і Вазнясення. Сіметрычна адносна папярэчнай восі пасада ім адказваюць 2 другіх храма, пастаўленыя адзін насупраць другога адносна галоўнай вуліцы. Гэта праваслаўная царква Раства Багародзіцы і Троіцкі касцёл. Атрымліваецца, што ўвесь горад задуманы як манументальная парадная кампазіцыя, якая папярэджвала уезд у палац яго уладальніка і высакародных гасцей. По аллее до кофейни, а потом куда пойдешь, словно птица в воскресенье пролетает, не вернешь от кофейни до кофейни, а потом куда глаза. Многія гарады свету, ад вялікіх да самых маленькіх, у 18 стагоддзі на сабе адчулі ўплыў класічнага парыжскага прыкладу. Ад жыхароў Чачэрска і сёння можна пачуць: наш горад нібыта маленькі Парыж. Ёсць у гэтым выразе слушная думка. Сусветна вядомы прыклад Парыжа, які будаваўся як парадны пад'езд да Версаля, у Чачэрску амаль дакладна паўтарыўся. Увесь горад быў прыпілеямі перад графскім палацам. Першы этап руху пролягаў паміж Преабражэнскай і Вазнясенскай цэрквамі. На другім этапе ён праходзіў праз ратушу. На трэцім, хто пад'язджаў да палаца, мінаў браму касцёла і царквы Раства Багародзіцы. Схема ідэальнага паселішча французскага дойліда Клода Нікаля Леду атрымала ў Чачэрску свой барочны карэктыў – неабходнасць будаваць горад-рэзідэнцыю дзеля галоўнага элемента – палаца. Замак прастаяў нядоўга. Пабудаваны ў канцы 18 стагоддзя, падчас вайны 1812 года ён быў зруйнаваны. Па чыім праекце ён быў узведзены, можна толькі меркаваць. Але хутчэй за ўсё аўтарам быў той жа архітэктар, які распрацаваў для графа Чарнышова план і праект забудовы Чачэрска, а таксама яго асобных помнікаў. Вельмі верагодна, што гэта быў знакаміты рускі дойлід Васіль Бажэнаў. На карысць такога меркавання сведчаць як стылістычныя асаблівасці архітэктурнага ансамбля Чачэрска, так і блізкія адносіны, якія звязвалі майстра з Чарнышовымі. Лёс спрыяў Чачэрску ў 18 стагоддзі. Укладзеныя ў будаўніцтва немалыя сродкі Захарыя Чарнышова дазволілі гораду расквітнець. І пасля смерці графа горад жыў зусім не па правінцыяльных законах. Сядзібай сур'ёзнай займалася жонка Чарнышова, Ганна Радзівонаўна. Яна жыла ў Чачэрску пастаянна, вяла эканамічныя справы, якія, трэба прызнаць, ішлі някепска. Вельмі ўдала размешчаны, якраз на вялікай паштовай дарозе з Кіева ў Пецярбург, Чачэрск так ці інакш цікавіў і гандляроў, і высакародных наведвальнікаў.
Величайшее ее императорского величества последовала воля к назиданию государственных польз и к усовершенствованию благоденствия ее подданных обозреть полуденный край обширной своей империи. И вследствие сего намерения повелеться изволила сделать к сему путешествие, начать к имеющимся в январе месяце будущего года надлежащее приуготовление. Падрыхтоўка Чачэрска да сустрэчы высакародных гасцей пачалася з таго моманту, як мястэчка стала маёмасцю чаты Чарнышовых, ахвоча да пышнасцяў. Акрамя самога будаўніцтва, у гарадку па распаражэнню графа уздоўж вуліц былі высаджаны ліпы, быў закладзены парк, асноўнай пародай якога таксама была ліпа. Парк дапоўніў прамавугольную структуру кварталаў і звязаў яе з навакольным прыродным краявідам. Ён меў кампазіцыю пейзажнага тыпу з маляўнічай планіроўкай алей і вялікую аранжарэю. Па сутнасці, у Чачэрску раней на стагоддзі быў апрабаваны чарговы варыянт ідэальнага горада-сада, ідэю якога выказаў англійскі сацыёлаг-утапіст Говард у 1898 годзе. Тут, у старостве, яшчэ ў 1774 у літаральным сэнсе пайшлі далей, вызначыліся будаўніцтвам дарог. Іх таксама абсаджвалі усімажлівымі ліпамі. Пасля наведвання старажытнага горада на рацэ Чачоры імператрыца Кацярына II у сваёй кнізе пра падарожжа пакінула водгук аб Чачэрску. Асабліва яе ўразілі дарогі і мясцовыя цэрквы, якія яна чамусьці назвала уніяцкімі. Дарэчы, пры асвячэнні адной з іх, гісторыкі мяркуюць царквы Раства Багародзіцы, Кацярына Вялікая прысутнічала асабіста. Сапраўды, асабісты духоўнік імператрыцы Бажанаў асвяціў Раства-Багародзіцкую царкву ў студзені 1787. А ў запісках Кацярыны Вялікай цэрквы Чачэрска названы уніяцкімі, хутчэй за ўсё, дзеля таго, каб паказаць адметнасць нядаўна набытых земляў. З 4 храмаў, якія на свае вочы магла бачыць Кацярына Вялікая, захаваўся толькі адзін – Спаса-Преабражэнская царква. Яе цыліндрычны аб'ём відаць вунь там, за вуліцай Савецкай, якая падзяляе горад на дзве часткі. Я ўзгадваю план Чачэрска 18 стагоддзя. Цэрквы-двайнікі глядзелі адна на другую. Атрымліваецца, што менавіта на гэтым месцы павінна стаяць другая царква, Вазнесенская. Так і было да пачатку 20 стагоддзя, пакуль вогненная стыхія яе не знішчыла. Кампазіцыі ўсіх 4 храмаў у Чачэрску, паводле задумы архітэктара, былі аднолькавыя. Круглыя ў плане, цыліндрычныя па форме, адзіныя па памерах і маштабу чляненняў. Ва ўсіх помніках фрыз у рытме чляненняў ордара быў прарэзаны квадратамі аконных праёмаў верхняга святла. Ідэальная геаметрыя Чачэрска тычылася не толькі планіроўкі горада і стэрэаметрычных формаў асноўных пабудоў, але і іх памераў. Чысло 15 для храмаў – сапраўдны сімвал. 15 метраў у вышыню, 15 у дыяметры. Вокна ў верхняга і ніжняга ярусаў таксама па 15. Індывідуальнымі для кожнага храма былі вырашэнні прытвора ў бязвежавым, аднавежавым ці дзвюхвежавым выкананні. Архітэктура асобнага храма – своеасаблівая варыяцыя адной агульнай, распрацаванай майстрам архітэктурнай тэмы. Звонку храмы выглядалі даволі кампактна, але ўнутры адчувалася прастора. Сёння блакітны, а ў 18 стагоддзі распісны. Гэта пра купал Спаса-Преабражэнскага храма. Дарэчы, для афармлення інтэр'ераў чачэрскіх цэркваў Захар Чарнышоў запрашаў мастакоў з Італіі. Іх творчасць садзейнічала моцнаму пранікненню заходнееўрапейскага ўплыву ў мясцовую мастацкую традыцыю.
У выніку на Чачэршчыне склалася своеасаблівая школа народнага іканапісу, якая адрознівалася ад сумежных і стылістычна, і прысутнасцю такіх сюжэтаў, як, напрыклад, святое сямейства ці каранаванне Божай Маці. Шырокамаштабныя экспедыцыйныя даследаванні, якія праводзіліся на тэрыторыі Чачэрскага раёна ў 1990-х гадах, дазволілі вылучыць калекцыю абразоў. Яна несла рысы значнай адметнасці і істотна адрознівалася ад твораў народнага іканапісу сумежных тэрыторый. Фон сярэдніка чачэрскай іконы звычайна цёмны, зеленаваты, цёмна-сіні, чырвона-карычневы і фіялетавыя таны. Ён ніколі не бывае дэкарыраваны выявамі букетаў ці асобных кветак. Для колеравай гамы характэрны насычаныя таны і шырокае выкарыстанне прабелаў для падкрэслення лікаў і асобных элементаў кампазіцыі. Пошук аналагаў заўсёды займальная для гісторыкаў справа. Калі ў чачэрскіх іконах прасочваюцца рысы заходнееўрапейскага пісьма, то ў кампазіцыях храмаў уплыў найвядомейшых расійскіх прыкладаў. Звернутыя адзін да аднаго галоўнымі фасадамі касцёл і царква ў гонар Раства Багародзіцы стаялі вельмі блізка адзін да другога і дзіўным чынам нагадвалі самае загадкавае збудаванне сядзібы графа Чарнышова ў Ярапольцы – царкву у гонар іконы Казанскай Божай Маці. Быццам у рамантычнай аповесці пра двайнікоў царква глядзіцца ў сваё адлюстраванне – маўзалей усыпальніцу графа. Гэткае ж размяшчэнне назіралася і ў Чачэрску. Згодна з праваслаўнай традыцыяй, алтар храма размешчаны ў яго ўсходняй частцы. Касцёлы ж арыентаваны алтаром на захад. Гэта дало магчымасць размясціць Раства-Багародзіцкую царкву і касцёл Святой Тройцы адзін насупраць аднаго. Граф Чарнышоў быў масонам і прыхільнікам экуменізму, аб'яднання хрысціянскіх канфесій. Таму такое размяшчэнне касцёла і праваслаўнай царквы зусім не выпадковае. Унікальны архітэктурны ансамбль, у які ўваходзілі ратуша, 3 царквы і касцёл, не проста упрыгожваў ідэальны горад графа Чарнышова. Архітэктура ў эпоху асветніцтва мела і адукацыйны характар. На ахвяраванні генерала-аншэфа у Чачэрску дзейнічала езуіцкая місія і школа пры ёй. У школе на працягу 3-5 гадоў маглі вучыцца дзеці шляхты. Граматыка, рыторыка, арыфметыка і геаметрыя выкладаліся на лацінскай мове. Граф Захарый Чарнышоў трымаў у Чачэрску трупу прыгонных акцёраў, вывезеных з расійскіх маёнткаў. У навучанні браліся і мясцовыя прыгонныя, асабліва дзеці. Беларускія краявіды спрыялі нараджэнню творчых задум і шліфаванню майстэрства. Навучанне працягвалася і пазней, калі уладальніцай Чачэрска стала графіня Чарнышова. Пры тэатры быў і аркестр. Ён, дарэчы, разам з трупай уяўляў сабой адзінае цэлае. Аркестр быў шырока вядомы пад назвай чарнышоўскіх музыкантаў. Яны выступалі прафесійна, іх творчасць не сорамна было прадставіць на суд каранаваных асоб. Так, напрыклад, у 1781 годзе у Чачэрску для наследніка трону вялікага князя Паўла Пятровіча быў наладжаны вялікі спектакль і опера. У 1828 прыгонны аркестр і тэатр Чарнышовых быў прададзены Ганнай Радзівонаўнай у Санкт-Петербургскую дырэкцыю імператарскіх тэатраў. У гістарычным і архітэктурным вырашэнні Чачэрска зліліся ў адно мясцовыя традыцыі, вопыт рускага рэгулярнага будаўніцтва і запазычанне прыёмаў з практыкі еўрапейскага дойлідства канца 18 стагоддзя. Вакол, зусім побач, столькі нязведанага, што жыцця не хопіць усё на свае вочы пабачыць, рукой дакрануцца, сэрцам адчуць. Заморскія дзівосы – гэта, канешне, добра. На іх варта паглядзець, калі магчымасць ёсць. Але як на поўдні, дзе процьма духмянай садавіны, да аскоміны хочацца звычайных парычак з бацькоўскага саду, так і цудамі тымі можна захапляцца нядоўга.
бо дома свае, не горшыя, родныя, спрадвечныя, зразумелыя, са слядамі пальцаў далёкіх продкаў на сівой цэгле, з подыхам іх думкі, з іх словамі, напісанымі мудрагелістымі, але ўсё ж нашымі.